Дед і баба. Ехаў дзедка на кірмаш, з ім на возі баба. Конік з выгляду дарма, ды цягнуў ён слаба. Меў не болей 2 гадоў, як суседзі кажуць. Баба ж тая 7 пудоў, сама меней важыць. Пад узгорак або ўгразь, конь на сілу возьме. Стала баба памагаць, седзячы на возе. Што каню 2 гадок? Дык яна забілы, ды нагамі ў перадок пхне, як мае сілы. Кінь, дурная, бо зганю, дзед тут бабе кажа. Ты паможаш так каню, як хваробе кашель. Ах ты, елапень стары, баба деда лае. Стой жа тут, ты хоць з гары, мне беда малая. Потым гоп, яна з калёс села ля дарогі, а коня як чорт панёс, дзе ўзяліся ногі. Ва ўстановах часам ёсць вось такія ж бабы. Здацца, робіць яны штосьці, але справы слабы. Ды такая не ўцячэ, скажам ёй нарэшце. Мо без вас было б лягчэй, паспрабуйце злезці.